Бачите, були ми зовсім різні по характеру і по нашому світопогляду і розумінню будучині. Час летів так хутко, і праз літаральний короткий час ми з малих дітей перетворилися уже у сапраўдних дорослих юнаков. І ось таким став Михась. Здравствуйте, господа. Привет вам из Петербурга. Ось таким став Адам. Cześć, panowie! Cześć, jak się macie? Jak leci? Co słychać tam, a? Wszystko w porządku? Ось такий став Степан. Вітанки, хлопці. Ну, як справи? Ну, в порядку? А ось і я, ваш новий сябер Янка. Ось ти що спреш, сябри, хлопці. Не ведаю, що робити. Яшчэ недавно мы ползали в одном поле, и свет здавался таким велизным и необъемным. А теперь вот выросли, и он выглядает еще большим. Чем тут заняться? Куди пойти? Ким быть, а? Всем крах! Що тут робить? Що тут можна робити? Ні густо, ні моди, ні перспектив. А кошти? Кошти у крамах бачили? Треба бігти отсюда без оглядки. О, Польська, ойчизна моя! А я уже и чуматан собрал, и визу отшимал, что, очевидно, в наши часы не так латво зробить. Ну, этот тлетворный Запад, сколько он нам бед принес. Ничего. Мой благодетельный отец, Григорий Никитьевич, имперский осенний калькулятор, регистратор другого рангу, тетрадяга, неважно, все уже решил за меня, отправляя меня, его славного потомка, поехать в Петербург, в императорский дворец, университет. Там-то точно я узру лучше императорского высочества, отпущу властные усы и буду носить чемодан за императором. Что тут пропадать на этом клочке земли? А я русский человек, широкой души и широких взглядов. Так. А я, до речі, там, на заході, недавно коня купив, німецького, без пробегу по ВКЛ. А тут утридорого продал, бо туродные дурни и босяки, а кони у них китайские. Ха, коня ты купил. Ха, да у меня, мне, у тим Петербургу, буде коней, які хочеш і скільки хочеш. А коли захочу, приїду сюди, усіх ваших коней заберу. Ось так. Господарство, що я чую? Ви бачили, колькі несправедливості навокруг. Наших дядов і батьков оборали як кліпку. Земельку забрали, закон скасовали. Безправ'я і свавольство. Хай прийде у внуков панування, там, де сьогодні плаче дід. Ці ж ми коси вострые не маємо, ці руки забилися, як рубить з плеча. Вернем тое, що нам належить. Ох, сябры. Ох, ніяк не легче стало такого обміркування. Ну, видать, у кожного своя правда. А я, видите, поэтом хочу статься. И петь песни моей земли, бытие голосом. Яким голосом? Треба Голосом. моцай! Фінанси треба зароблять. Імператор нам всім поможе. Ну, а тут є ще й ось можливості. Ох, Доминик, гляди. Янка наш сынок, ну такие уже вырос великий, статный, пригожий, разумный. Ой, ну, знову почалося. Пойду лепш дров покалю. Ось глянь тебя, Нігна, гляди. Нарешті справою зайнявся хлопець, а? А я ж казав тобі, що прийде час, і усі гэтыя спевы выкине на шлямка з голови. І зойметься справой, бо вершими і спевами сыты не будеш.
Вот гляди, а? О, гляди, как дрова рубая, малец, а? А так и за господаркой нашей глядеть будем. Працуй, сынок, да и меньше гляди по боках. Ох, Доминик, коханий, ну ти погляди. Янку уже 18 год. Пора б справах сердечних задуматися. Жаніть його треба, щоб гэты голоси і співи з його голови пайшли. Кохання і сім'я усё на своей полиці поставить. Добрую дівчину йому треба, і буде плен. Як упоительны в России вечера. А я тебе кажу, что только про злостную господарку будет плёв. Коли не буде доброї сім'ї, то і господарка не допоможе. Эй, Луцевичи, якая вам господарка? Чего кричите? Чего кричите меня? Знак сбивайте, а? Не дурите хлопцу головы. Я буде нічого лепш для хлопца, чем служба для империи любимой. Ну погоди, это ж наш русский парень Иоанн. Ничего не робит хлеб человеку, как служба. Ну и что? И что император чужих? Стерпится, залюбится. Посмотрите, наш русский парень. Эй, Иоанн Доминикович, кидай сокеру, да и едь в Петербург, як мой сын Михась. Тримай. А, да не умеешь кидай, зовсім з глузду з'їхав. Да, я яшчэ яго укуси пам'ятаю. Не буде з яго вигоди для імперії. Ух, вар'яти. Одно меня натешить, что сын наш народной земли застанется. Ни до цара, як Михась, ни до пана, як Адам, его сябра, істі не хоче. Ох, так. Але і тут гарячих голов хапає. Боюся, каб його сябровство со Стефаном нічим дурним не скончилося. Тізгак, як його? З Чаховича. Чаховича, ох, твоя правда. Пойде до гэтых паўстанцаў Чаховича, кніжак гэтых начитаецца, ды ў самотных думках уплывае ў нейкі свой свет. Янка, сынок, ты б радзей за яго хадзіў. До Чаховича, слышишь? Усё ж страшно. Дочитаю книгу, пойду. О, упартый. Але и книга не выручит. Земля одна выручить. Земля. Хай чужая. Земля. Не хочу чужой земли. Это наша земля. Это моя земля. Только пить да спать не лягу.
зачуються, а спитаєш піс, не дадуть води, а захочеш бігчи, нема куди. Я иду наперед по збочине, я пою свои песни змрочные, а земля моя под ногой бежит, а земля моя у снегах лежит. Ось моя земля под ногой лежить, ось моя земля у снегах лежить, закованная лютым холодом, отуладная чужим голодом. Ох, кто там? Кто там идет? Кто? Охотьте, крылатый. Янук? Малий Янук? Але ж, почекай, який малий? Великий Янук. Ох, бачу, відбиток думки воски в очах. Готовий уже цілком до чогось. Бог мой, вознагородив ти мене за все моє неварте життя. Сідай, Каріласка. Ох, кидає нас льос туди-сюди. А тут ось, глядите, шинки, ковалок, сир. Ну, я ж то есть, ось, чувствуете себя. Дякую. А кроме некоторых самых бедных, один ты у меня застался. Ну, что слыхать-то у тебя? А я, видите, пан Шахович, а я спробую верши писать. Пару вершів навіть надрукували. Польских. Польских? После Мицкевича, хотя и он отсюда. Ну, прочитай, коли не жартуешь. З задовольненням. Вось, глядите, такой вось есть. Czarnych swarów dalecy, ludzie prawdzie nie zdradzą, możni, biedni, kalecy, ręce sobie podadzą. A jest jeszcze taki. Miłuję, jak jesteś szeroka i długa, przez laty 200 liczącej się mary, gdy bił ci pokłony władca i sługa, gdzie słońcem, gdzie gromem szumiały sztandary. Kiepska? Кепська. Зловживання високими словами і 100 разів повтореними. Ну, для сорокомлі, може, і добре було б. Але коли ж він писав, де й він спробував по-іншому. Я чув. Але ж ён писав по-тутейшому. Кастусь так само писав по-тутейшому. Хто ведає, може, вони мали криху правди. А голос у твоїм серці, якими словами говорить? Не ведаю. Только от слов это сердце рвется. Ни день, ни ночи не дают покою. Вырваться хочет, сказать, говорить пригожа, записать мне маяк. Записать? Ну... Паня, а вось тут, глядите, вось тут у князі некие листки невеличкие. Написано так дивно. Мне подобно, як у нас больше люди говорят. А, где? А вот что тут? Дай поглядеть.
А, ёечки, а я яшчэ і гадаў, куды іх туды засунуў. Гэта ж мужицкая правда Каліновскага. Тая самая. Ох, глядзі ты, і прыбавушку не знайшлі. Ох, калі б знайшлі, тады б мне, тады не 12 год катаргі, а 112 выдалі. Ох. Словы. А слово-то незвычайное. Сожну мороз. Словы звычайныя. Сэнс незвычайны. Таму і мароз. Вось паслухай. Як добры слуга глядзіць худобы гаспадарскай і слухае свайго гаспадара, так добры ўрад глядзець павінен шчасце людзей, слухаць народу і рабіць так, як народу лепей. Бо не народ зроблены для ўраду, а ўрад для народу. А ў нас, дзецюкі, чи гэта? Кто это? Гэта мой сябар, Ліцвін, сепаратыста, тутэйшы. Словы. Наши словы. Ох, сябе не помню ад захаплення гэтым. І быў лепшы чалавек на свеце, якога мне даводзілася сустракаць. І быў павешаны за гэта. Як? За слово? За справу і слова. Кастусь Вікенцій Каліновскі, 26 год. На 7 год старейший. Так. Кожны шукае і знаходзіць сваё слово сам. А ва всякім разе памагай табе Бог на тваім шляху. Табе, тутэйшым, і тысячам іншых. Дякую. Дякую, пан Шахович. Дякую за натхнення. Тримайтеся. Бывай, Янук, бывай. Наша мова для нас святая, бо яна нам от Бога дадзеная. Не вялікая, не малая, не чорная яна была, а белая, чистая. Шмат было таких народов, что стратили найперш мову свою, як той чоловік перед скананням якому мову займе, а потім і зусім замерли. А ось яшчэ. Не покидайте ж мовы нашей белорусской, каб не умерли. Так что? А может почать писать по-нашему? Як у нас люди говорят? Як голос внутри промовляет. А? Каб жить не для коней статусов всего гэтага несапраўднага, а для чагосьці вартага, карыснага, сапраўднага. Ці завылі ваўкі, ці заенчыў віхор, ці запеў салавей, ці загагала гусь. Я тут бачу свой край, поле, рэчку і бор, сваю матку, зямлю, Беларусь. Хоць гарыста яна, камяніста яна, вераб'ю па калена, што сею расце, ды люблю ж яе я. Шкода хаткі, гумна, бо такіх няма, мусіць, нідзе. А вось як не любіць гэта поле і бор, і зялёны садок, і крыўклівую гусь. А што? Часам тут страшна так енча віхор. Гэта енк, гэта крык, што жыве Беларусь. І вось ён ужо дарослы, той, ля калыскі якога мы тады стаялі. І што ён паспеў зрабіць? Пахаваць бацьку, брата, дзвюх сёстраў, папрацаваць трохі хатнім настаўнікам. На такую працу ідуць дзеці ў 13 год. Папрацаваць пісарам, не атрымаць месца ў лясніцтве, паслужыць малодшым прыказчыкам, чалавекам, якому загадваюць. Кожнаму нехта нешта загадвае. Пакуль ён не набіраецца мужнасці,
загадваць сам сабе і толькі сабе. Пачаў спяваць, надрукаваў некалькі вершаў. Не на матчынай мове, пасрэдных вершаў. Ці гэтага вы ад яго чакалі? Вы што судзілі яму нейкі адметны лёс. Вось ён вярнуўся на зямлю, вось ён зноў з сахою, бараною, касою і сякерай. Байкі, ты што ён зрабіў? Калі ёсць любоў, калі ты чалавек, а не быдла, ніколі не позна. Усё яшчэ перад ім. Дзівосныя адвечныя песні, курганы радзімы, магілы над Дняпром. І ўздыме ён слово, і кліч, што зямля жыве. І людзі зведаюць, хто ён, і куды ім ісці ад раскіданых гнёздаў. Кіньце, каго і чаму ён будзе вучыць? Ён сам не верыць пакінутаму слову маці. Ён ведае толькі, што ён тутэйшы. Ён сам не ведае, хто ён, куды яму ісці, хаця ягонае гняздо таксама раскідана. Свой шлях кожны знаходзіць і вызначае сабе сам. Словы маці ў яго душы, казкі парабкаў у сэрцы, песні народа в ушах. О, усё ж вырашыў. Так, матулька, самый час. І нельга болей цягнуць. Свет кліча. Куды ж ты ў гэтым свеце? Не ведаю. По дорогах. Вучыцца. Ты же так, з нашага наваколля самы навучаны. Бедное наше новоколье. Было так і будзе. Было. Не будзе. Пойду слухать голосы. Шукать свой голос. Дзе, сынок? Аднялі наш голос. Знайду. А где? Не ведаю. На паромах, в грабарах, да рабочим на бровары. Сярод бадяг. Где-нидзе. Знайду. Застань. Загінеш. Як застануся, загину. Ну, супокойся, супокойся. Смелому и лёс чуб подставляю. Супокойся. Это ж и ты меня кличешь. Твои словы кличут. Песня твоя, сумление твое высокое. Не завоюют для их узнагороды с шеек мне цена, матуля. Все одно, жебраков я из нас зарабили. Сором, коли люди твои, кровь твоя, одно жебраки. Без славы, без слова, без гонора. Дык хто ім гэтае верне? Ты, бедны, як павёрка лясной. Лёс. Лёс да поможет мне. Боль их не мне сподобить. Не плачь, мать, не плачь. Нас гонить я кланял, але мы не помрем. Нас по пальцах можно перелечить, але за нами наш край. Пад навалай крыўдаў многія сталетці. Мы несли покорно лямку беспросветия. Мы несли, все ныло, гинуло помалу. Аж не наша бацькаўшчына стала. Усё спаганяць людзі, покі ноч шалее. Вырвуць веру ў шчасце, веру і надзею. Ды того не вырвуть, что напела мать. Ночкай над калыскай, роднаму дзіцяці. Солнце промене стужкой луской перед колокольный вечер, край возле края белорусский.
небе зорка миловица, таемницы парковых присадок. Певно, не одну ночь на чужине будут строиться и сниться. Певно, не одну ночь на чужине будут строиться и сниться. Знов залунає наш шандар, полыхне ночи пожар, и походною трубой знов покличе нас с тобой на мужний бой, моя родина, край родины, дая воздвигнення, шлях вертання, шлях змагання. Розтання, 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 розтання країни, шлях обраний, прагне серце вбігання стіни. І родимый образ оживає, розтривоженою раною. І родимый образ оживає, розтривоженою раною. Дахи безстежать стрехи вёса, вежи замков и палацов, гулки звонки от волоса. Лишилися звірами очима, святим краєм розвітаться. Лишилися звірами очима, святим краєм розвітаться. Волі правду з волі, воля, святи, доля, зброї, звони, коні, коні, клич погоні, крочим збавни ночі, з ночі шлях пророчий знов. Залунає наш штандар, далекне вночі пожар, і походною трубой знов покличе нас з тобой на мужний бой, моя родима, край родимый, дає воздвигнення, шлях вертання, шлях змагання. Золока окутаний туманом, даля гляди упала в бездну, і гучать небесные органы. І живуть у серці, і зіваються у луках полянезу. І живуть у серці, і зіваються у луках полянезу. Шановні глядачі, ми вельми вам удячні за ваші аплодисменти, за ваші щирі усмішки, за ваш такий позитивний настрой. Наприкінці хотіли б сказати декілька слов подяки усім тим, хто удільничав у цьому проєкту. І найперше, це автор ідеї з містер Хвідарук, режисер-постановщик Ганна Панович, хор вольних білорусів, хор-майстер Павел Ковак, Семейный Сабровский художественный театр «Батлейка Плюс», наша техничная подтримка Ксюша Звук, Александр Святлов, Данил Святлов. Так. Яшчэ немагчыма не падзякаваць Беларускую раду культуры, бо без яе падтрымкі мы не змаглі да вас нават прыехаць. І таксама асабіста Віленскі гарадскі беларускі клуб «Сябрына». І асабіста нашага сябра спадара Валентина Стеха. Дзе ён? Ось, пожалуйста, подписывайтесь на наши сторонки в Инстаграме, это хор вольных белорусов и Батлейка Плюс. И когда адчуваеце, что есть жаданне нас подякваць, ласка, после завершения спектакля, не соромитесь, подходите, какие словы подяки кажите. Когда адчуваеце, что словы подяки, ну, занадто. В таким выпадку при выходе стоите вот там скрыня, донату можно бесконтактово подяковать, подтримать наш проект. И мы не развитываемся, мы говорим «бывайте».
Руси край, рано констатовать смерть. И хотя не видать куды, и надея ни на кого, ты послухай звенят звоны, это з нами говорить Бог. Это сквозь северу промень, это ветер, что рвет смугу, это новый солнечный день, это праздник за оборону рук, это водно поднятый стяг, это шик, что готовый убой, это крыш на твоих плечах, это люди разом с тобой, это тысячи мощных ног, что качатают твердый рыб. Это не я, мы ведаем Бог, это мы, это мы. Ты почуєш звенят звони, коли здольна почуть душа, голос продков здалечині, голос, что не задушит час, голос память этой земли, гэтых речах, гэтых лясов, тых народов, что тут жили, ты послухай, мощнее звон. Это сквозь северу промень, это ветер, что рвет смугу, это новый солнечный день, это праздник за оборону рук, это водно поднятый стяг, это шик, что готовый убой, это крыш на твоих плечах, это люди разом с тобой, это тысячи мощных ног, что печатают твердый рым. Это не я, мы ведаем Бог, это мы, это мы. Гэта канец, але гэта не канец, бо зараз так, насапраўды можна падысці, зрабіць фота. Таксама можна паглядзець, як